14 гісторый, у якіх лёс 14 жанчын. Усе яны штодзень цярпелі здзекі і гвалт з боку мужа. Дзякуючы дапамозе спецыялістаў розных галін, сацыёлагаў, юрыстаў, псіхолагаў, яны пераадолелі сваю крытычную сітуацыю і цяпер могуць расказаць аб ёй. Выставачны праект «Адкрыта жыць» рэалізаваны фондам ААН у галіне народанасельніцтва сумесна з Міністэрствам унутраных спраў Рэспублікі Беларусь і накіраваны на фарміраванне гендернага раўнапраўя. Выставочный проект «Открыто жить» рассказывает историю женщин, пострадавших от насилия в семье, от состояния травмы до состояния выхода из этой травмы и первых шагов в жизнь. Пацярпелыя жанчыны звярнуліся ў прытулак «Радзіслава», дзе атрымалі дапамогу. Арганізатары прытулка адзначаюць, праблема гвалту адбіваецца не толькі на саміх жанчынах, але і на дзецях. Мы недооцениваем последствия для детей, которые живут, воспитываются в таких семьях. И ведь на самом деле происходит трансляция насилия из поколения в поколение. И тогда о чем мы говорим? О том, что это цикл, это все ходит по кругу. И в этом обществе, в таком обществе, где домашнее насилие не осуждается, такое общество обречено на то, что насилие будет эскалировать и продолжаться вновь и вновь. Акрамя выставы гледачам быў прадстаўлены фільм «У ложку з ворагам». Маладая сям'я з першых дзён сумеснага жыцця жыве ў атмасферы напружання. Галоўная гераіня не ведае, як выбрацца з сетак шлюбу, які стаў для яе катаваннем і турмой, і вырашае замітаваць уласную гібель. Не молчите об этом. Да? То есть если вы ощущаете, что вы находитесь в ситуации насилия в семье, или вы задумываетесь, что можете находиться в этой ситуации, позвоните нам в национальную горячую линию, пообщайтесь с консультантами, посетите такого рода мероприятия, посмотрите все специальную литературу, задайте вопросы, но только не молчите об этом, поделитесь с близкими, с подругой, с мамой. Очень важно говорить, очень важно начинать задумываться, делать первый шаг самой, чтобы тебе оказали помощь. У нашым грамадстве, на жаль, не прынята еўрапейская мадэль, калі пра сваркі ў сям'і паведамляюць у міліцыю. Маўляў, справа асабістая, далікатная. Але ж пра здзекі маўчаць не трэба. Пры першым жа звароце на гарачую лінію жанчыны могуць атрымаць дапамогу ўжо ў бліжэйшыя хвіліны. Тацяна Ігнатавец, Александр Сівіцкі, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».